Адчуць усе складанасці пагранічнай службы, убачыць тэхніку, пазнаёміцца з кінолагамі. Такую магчымасць старшакласнікам падарылі ў Пінскім пагранічным атрадзе падчас вучэбна-палявых збораў. Мы проводим их в первую очередь с целью показать нашей молодежи то, чем живут сегодня органы пограничной службы, то, чем мы занимаемся, потому что порой люди, ученики, которые ежедневно, может быть, ходят мимо пограничного отряда, они просто не представляют, чем мы здесь занимаемся. Для дзесяцікласнікаў гэта яшчэ і заключны тур да прызыўнай падрыхтоўкі. Атрыманыя на занятках тэарэтычныя веды тут яны замацавалі на практыцы. Дзень адчыненых дзвярэй — гэта яшчэ і магчымасць узняць прэстыж ваенных прафесій. У нас новейшая техника поступила, новое вооружение, форма для солдат. Довольно-таки интересная программа, которая предусматривает в вооруженных силах. В принципе, служить в армии сейчас довольно-таки интересно. Нужно быть наготове к войне, не дай бог. Ну, конечно, современное оборудование, современная учеба, рассказывать все правильно и четко. У меня вот сам дядя пограничник, он рассказывает все много. Здесь современная технология, я сам ее видел, наблюдал. Современная учеба кинологов и простых пограничников. Кожны з гасцей пагранатрада тут знайшоў сваё. Кагосьці больш цікавіла тэхніка і ўзбраенне, іншыя з асаблівай цікавасцю сачылі за выступленнямі кінолагаў. Дарэчы, сярод тых, хто выбірае службу ў пагранічных вайсках, з кожным годам усё больш дзяўчат. С прошлого года Институт пограничной службы осуществляет набор, в том числе и девушек, для поступления в институт. Созданы отдельные группы, и они по отдельным специальным обучаются. Поэтому конкурс достаточно большой, но идут с желанием. З пачатку года пінскі пагранатрад наведалі каля 1000 школьнікаў. Тут упэўнены, хтосьці з гэтых юнакоў і дзяўчат абавязкова вырашыць звязаць сваё прафесійнае жыццё са службай у пагранічных войсках. Марыя Кобец, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».